Сёння ў Гомелі падводзілі вынікі работы прафсаюзных арганізацый, вызначалі задачы на наступны год. Прыняць удзел у работе пленума Савета абласнога аб'яднання запрасілі дэпутатаў нацыянальнага сходу, старшыняў первичных арганізацый і сацыяльных партнёраў. Размова аб выніках года адразу планавалася сур'ёзнай і дэталёвай. 2020 для арганізацыі аказаўся няпростым. Адначасова з выкананнем асноўнай задачы па сацыяльнай абароне працуючых шмат сіл і сродкаў прафсаюзы накіравалі на барацьбу з каранавірусам. На гэтыя мэты выдаткавалі больш як 4,5 мільёны рублёў. Апрача таго, новыя эканамічныя ўмовы патрабуюць і новых падыходаў да ацэнкі рынку занятасці. Задача для прафсаюзнага актыву – звядзенне да мінімуму фактаў прымянення наймальнікамі рэжыму няпоўнага працоўнага тыдня і скарачэння працоўнага дня. Галоўнае – сумесна з сацыяльнымі партнёрамі захаваць вытворчасці і рабочыя месцы. Як азначаецца падчас пленума, прафсаюзы не ставяць перад сабой палітычныя мэты, але ім неабыякавы лёс краіны, хто і як будзе забяспечваць стабільнасць у грамадстве і добробыт у семьях. Во-первых, Всебелорусское собрание, которое определит основные направления в работе всего нашего государства на это будущие 5 лет. А исходя из этого, конечно же, будет выстроена работа профсоюзов. Это не может быть по-другому. Каждый построит свою работу на основании тех принятых решений, которые будут рассмотрены на Всебелорусском собрании.